Старая страціла розум. Яе стары хутка губляе зрок і слых. На ўсё наваколле па тэлефоне намякае на рознае. Нумары збольшага выпадковыя. Зрэдку дазваньваецца дачцэ. Дачка зрываецца з працы, прылятае ў вёску, прыбіраецца ў хаце, просіць яшчэ пачакаць. Болей нічога не просіць. Гатуе старому, вздыхае, кладзецца спаць. Ёй падоўгу не спіцца, такое гора. Усё-такі маці. На раніцу моўчкі з'язджае ў горад. Старая бачыць сябе маладой, пазнае толькі старога, дачку, вядучага з тэлепраграмы. Дзіўна глядзіць на ўнукаў, яны на яе таксама. Старасць не лечыцца, кажа сваяк, урач абласной бальніцы. Ён, улічваючы гэты факт, браць на сябе адказнасць баіцца. Увечары дзверы замкнёныя на ключы. Стары чытае ўслых, пераказвае байкі. Радыё па начах маўчыць. Увогуле, всё маўчыць, акрамя сабакі.